Жодзін рыхтуюцца да святкавання 55-годдзя. Маштабныя мерапрыемствы з нагоды юбілею пройдуць 2 і 3 ліпеня. Ужо сёння горад значна абнаўляецца. Акрамя яркіх фасадаў дамоў і разнастайнасці кветкавых кампазіцый, добраўпарадкаваюць вуліцы і двары. У дзень горада пасля маштабнай рэканструкцыі адкрыецца парк культуры і адпачынку. Новая алея ліхтароў таксама стане папулярным месцам у моладзі. На ўездзе ў Жодзіна ўсталююць свой асаблівы абярэг горада, скульптуру Маці Божай. Мы хотим сделать жителям нашего города большой подарок, именно благоустроив наш центральный парк. В этом парке на сегодняшний день проводится реконструкция 3 зон. Первая зона – это детская площадка. Спортивная зона у нас предполагает обустройство спортивно-тренажерной площадки. Очень много в этот период у нас высажено цветов. 18 тысяч саженцев роз, более 50 тысяч саженцев. В цветущие рассады. Очень интересные установлены арт-объекты. І ўжо 3 ліпеня ў Жодзіне пройдзе тэатралізаванае шэсце і вялікі святочны канцэрт. На юбілей прыедуць таксама 18 замежных дэлегацый, сярод якіх прадстаўнікі гарадоў-пабрацімаў Жодзіна.